Вось стаю ля дзвярэй і стукаю. Ці мой голас пачуе хтось? Ці ў адказ мне знутры загрукае і адчыніць? Вітаю, госць. Касцёл, царква, святыня. На шматканфесійнай Беларусі існуюць розныя назвы святога месца, дзе адбываецца яднанне чалавека з Богам, дзе чалавекам адчуваюцца і перажываюцца як існасць сакральныя асновы светабудовы. Святыня, храм, ва ўспрыманні людзей адначасова паняцце і матэрыяльнае, і духоўнае, якое азначае з аднаго боку канкрэтны будынак, у якім адпраўляюць рытуал людзі, святары, а з другога – асаблівае месца, дзе пануе святая Троіца. Касцёл пра святой Троіцы ў Жодзішках – помнік архітэктуры пачатку 17-га стагоддзя. Былы кальвінскі збор, пабудаваны кальвіністамі ў 1612 годзе ў стылі рэнесанс, мяркуюць па фундацыі магнатаў кішак. Менавіта ў Жодзішках быў адзін з цэнтраў кальвінскага брацтва. Будынак быў прамавугольным з высокай двух'яруснай вежай-званіцай, якая была разбурана падчас першай сусветнай вайны. Храм вырашаны ў простых суровых формах. Ён меў на сценах толькі лапаткі, аб'яднаныя прафіляваным карнізам. Пры новых уладарах, комарах, шчырых каталіках Жодзішкі былі падараваныя езуітам. З гэтага часу гісторыя Жодзішак цесна пераплятаецца з дзейнасцю езуіцкага ордэна. Збор быў прыстасаваны пад касцёл езуітаў у 17 стагоддзі. Затым ён перабудоўваўся ў 1778 годзе. Касцёлам Прасвятой Троіцы кальвінскі збор стаў у 1820 годзе. Нават пасля паўстання 63 года пазбег сумнай долі многіх закрытых уладамі каталіцкіх святынь, застаўшыся дзеючым парафіяльным касцёлам. Храм з'яўляецца сёння бачнай ілюстрацыяй няпростага шляху, пройдзенага і кальвінізмам, і каталіцызмам на нашых землях. Падчас рэканструкцыі, якая праводзілася ў пачатку 20-га стагоддзя, касцёл атрымаў форму лацінскага крыжа. Таксама былі прыбудаваны бакавыя капліцы. Галоўны фасад атрымаў завяршэнне ў выглядзе шчыта і руставаны партал пры ўваходзе. Святыня не зачынялася ні пры адной уладзе. Вядома, што падчас першай сусветнай вайны германскія войскі арганізавалі ў будынку шпіталь, а потым шавецкую фабрыку. Як сведчыць фотаздымак, датаваны 1916 годам, на тэрыторыі касцёла былі пахаваны нямецкія салдаты. У 1924 годзе святаром касцёла стаў Вінцэнт Гадлеўскі, вядомы беларускі рэлігійны, грамадскі і культурны дзеяч. Сваё жыццё ён прысвяціў служэнню Богу і беларускай ідэі. Дзякуючы яму, Жодзішкі здабылі вядомасць ва ўсёй заходняй Беларусі. У 1937 годзе інтэр'ер капліцы ў імя святога Пятра і ўчынкаў міласэрнасці упрыгожыў жывапісам вядомы беларускі мастак Пётр Сергіевіч, які па заказе ксяндза Рамуальда Дроніча зрабіў роспіс дзвюх капліц і стварыў вялікае палатно «Утаймаванне буры». Кампазіцыі размалёвак Сергіевіча уяўляюць сабой невялікія фігурныя групы. У капліцы святога Пятра паказана казанне апостала, укрыжаванне Пятра, уручэнне ключу і выцягванне сеткі з рыбаю. У другой капліцы таксама чатыры сцэны па краях скляпення. Яны ўяўляюць учынкі міласэрнасці, якія адпавядаюць хрысціянскім паводзінам. Напаіць таго, хто прагне, наведаць хворага,
прытуліць бяздомнага, накарміць галоднага. У фігурах, створаных у жывапісе, манументаліст паўтарыў партрэтныя выявы вяскоўцаў, парафіянаў жодзішкаўскага касцёла. Прычым гэта вельмі пазнавальнае падабенства. Нават у прапорцыях фігуры нагадваюць рэальных людзей. Пробаш прасіў пазіраваць мастаку самых збяднелых вернікаў сваёй парафіі. І сёння жыхары Жодзішак называюць тых, хто быў намаляваны на сценах капліцы. У сцэне наталення таго, хто прагне, паказана дзяўчына Тэрэса, а той, хто п'е ваду з гарлачыка, які яна трымае, сам Пётра Сергіевіч. А яшчэ у касцёле захаваўся старажытны арган, які быў прывезены ў Жодзішкі ў 1727 годзе. І гэты арган гучыць падчас вялікіх парафіяльных святаў. Дзверы касцёла Прасвятой Троіцы заўсёды адчынены для тых, хто стукае. Тут наша гісторыя, тут нашы карані, тут напеўная родная мова, тут жывём мы.